Уладзімір Зяленскі згадаў нядаўнія словы Александра Лукашэнкі пра нежаданне быць уцягнутым у вайну супраць Украіны. Зяленскі заявіў пра наяўнасць на тэрыторыі Беларусі рэтранслятораў, якія дапамагаюць расійскім БПЛА. Ды запатрабаваў, каб Лукашенка тэрмінова развязаў гэтую сітуацыю. На яго тэрыторыі вздоўж двух На ягонай тэрыторыі ўздоўж дзвюх вобласцяў памежных з Украінаю размяшчаецца тэхніка, якая карэктуе агонь па ўкраінскім насельніцтве, менавіта насельніцтве. Там у нас няма цяпер такога моцнага фронту, дзе Украіна і Беларусь. Забіваюць там цывільных. Там рэтрансляторы на адпаведных вышках. Ён можа гэта зняць. Для чаго словы, што ён не хоча быць у вайне? Хай зніме гэтую тэхніку, хай выключыць гэтую тэхніку. Я думаю, што яму тыдня будзе дастаткова гэта зрабіць. Чаму я кажу тыдзень? Таму што цяпер кожны дзень праз гэта гінуць нашыя цывільныя людзі, параненыя дзеці. Калі ён гэтага не зробіць, зробім мы. Уладзімір Зяленскі згадаў у кантэксце дапамогі расійскаму войску таксама беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы і выказаў перакананне, што Лукашенка зможа спыніць гэтыя даставы. Таксама Зяленскі запэўніў, што Украіна не мае дачынення да атакі дрона на аўтобус з беларускімі дзецьмі ў Бранскай вобласці Расіі. У выніку гэтага здарэння загінула грамадзянка Беларусі. На пачатку тыдня з'явілася інтэрв'ю Лукашэнкі тэлеканалу «Аль-Арабія», у якім той нечакана папрасіў у прэзідэнта Украіны прабачэнне за абразы, заклікаў да сканчэння вайны, ды заявіў, што Беларусь, цытата, вельмі ўразлівая ў ваенным плане, калі Украіна пачне атакаваць Беларусь гэтак жа, як яна атакуе Расію. Святлана Ціхановская звярнулася да беларусаў. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету заявіла, што беларускія дэмакратычныя сілы сур'ёзна ставяцца да сігналу, якія паступаюць ад украінскага боку адносна ўцягвання нашай краіны ў вайну і бяспекі ў рэгіёне. Украіна размаўляе з Лукашенкам мовай сілы, бо менавіта яе ён разумее лепш за ўсё. Лукашенка павінен усвядоміць, уся адказнасць за магчымыя наступствы для краіны будзе ляжаць на ім. Я ведаю, што беларусы супраць вайны, таму звяртаюся да кожнага з вас. Беражыце сябе і не дазваляйце ўцягнуць сябе ў чужую вайну. Не паддавайцеся прапагандзе, не верце ў навязаныя страхі і варожасць, не станавіцеся інструментам у чужых імперскіх амбіцыях, бо гэта не ваш выбар. Эра талончыкаў заканчваецца. До конца года ува ўсім грамадскім транспарце сталіцы можна будзе заплаціць за праезд выключна карткою. Пра такія планы заявіў генеральны дырэктар Менсктрансу Константин Галалобаў у эфіры дзяржаўнага тэлеканалу ОНТ. Паводле чыноўніка сістэма ўжо запрацавала ў асобных тралейбусах і аўтобусах. Цяпер прадпрыемства закупляе новае абсталяванне. Плануецца, што аплаціць праезд можна будзе карткамі як беларускіх, так і замежных банкаў. Пры гэтым адзначаецца, што новыя тэхналогіі зробяць праезд больш камфортным не толькі для менчукоў, але і для гасцей гораду, якія могуць не ведаць пра мясцовыя транспартавыя дадаткі для тэлефонаў. ДТЗ са смяротным зыходам у Салігорску у двары дому на вуліцы Казлова 24-гадовы кіроўца «Газель-Некст» наехаў на 54-гадовага пешахода мясцовага жыхара. Ад атрыманых траўмаў мужчына загінуў на месцы здарэння. А вось два ДТЗ у Менску, на шчасце, абышліся без ахвяраў. 26-гадовая кіроўца «Опеля» пры павароце з другога завулку Розы Люксембург на дваравую тэрыторыю не саступіла дарогі матацыклісту Гарлі Дэвідсан. Ніхто не пацярпеў. У іншым падобным здарэнні 40-гадовы кіроўца «Фольксвагена» пры павароце налева з вуліцы Рафіева не саступіў дарогі легкавіку «Тойота». 37-гадовую пасажырку «Фольксвагена» і дваіх пасажыраў «Тойоты» даставілі ў медычныя ўстановы для абследавання. У Менску на вуліцы Жукоўскага гарэла аддзяленне Беларусбанку. Прычына ў няспраўнасці праводкі. Паводле прэс-службы МНС задымленне ў будынку адбылося ў выніку кароткага замыкання электраправодкі свяцільніка на столе. Працаўнікі банку самастойна ліквідавалі ўзгаранне яшчэ да прыбыцця ратавальнікаў. Пацярпелых няма. На месцы працавалі 4 адзінкі тэхнікі МНС.
У знакамітага зубра, які стаіць на мяжы Берасцейскай і Мінскай вобласцяў побач з трасою М1, з'явіўся свой сайт zubar1region.by. Там ёсць адмысловы таймер, які паказвае час выпускання пары з ноздраў скульптуры. Адбываецца гэта, дарэчы, кожную гадзіну. Таймер зрабілі для зручнасці падарожнікаў, якія захочуць сфатаграфавацца або запісаць відэа побач са скульптурою. 3 гады таму зубра адрэстаўравалі, а цяпер яму плануюць выбраць імя. Аднавіла працу онлайн-бібліятэка «Камунікат». Раней на рэсурс здзейснілі хакерскую атаку, у выніку якой бібліятэка згубіла доступ да дзесяткаў файлаў. Як заявіў на творчай сустрэчы з чытачамі ў Варшаве стваральнік «Камунікату» Яраслаў Іванюк, не ўдалося аднавіць адзінкавыя файлы. Пераважна гэта ілюстрацыі да архіўных навінаў. Пасля атакі каманда праекту ўзмацніла захады бяспекі. У прыватнасці скарэктавалі рэзервовае капіяванне, узмацнілі абарону сайту. У планах «Камунікату» стварыць новую інтэрнэт-старонку на сучасным рухавіку. Атаку, падчас якой з сайту праекту былі выдаленыя ўсе файлы, што збіраліся там цягам 25 гадоў, здзейснілі на пачатку траўня. Над аднаўленнем бібліятэкі адмыслоўцы працавалі больш за месяц. Можна збіраць рэчы на пляж. Напярэдадні спякотных выходных санітарныя службы не выявілі праблему з якасцю вады ў афіцыйных месцах для купання ў Беларусі. Рэспубліканскі цэнтр гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя узяў 714 пробаў вады. Кожная з іх адпавядала нормам бяспекі. Аднак эксперты абяцалі сістэматычна праводзіць маніторынг да канца купальнага сезону. Дарэчы, надвор'е для адпачынку на вадзе абяцае быць спрыяльным. Сёння на паўночным усходзе краіны да плюс 22 градусаў, на паўднёвым захадзе да плюс 30. У нядзелю слупок тэрмометра ў асобных рэгіёнах падымецца да плюс 33. Кадровое прызначэнне ў чэмпіёне Беларусі па футболе. Галоўным трэнерам МЛ «Віцебск» стаўся расійскі спецыяліст Філіп Сакалінскі. Раней 40-гадовы Сакалінскі выконваў у віцебскім клубе функцыі асістэнта свайго суайчынніка Магамеда Адзіева, пра звальненне якога сталася вядома ў аўторак. Той, у сваю чаргу, у красавіку прыйшоў на замену беларускаму спецыялісту Міхаілу Марціновічу. Цяпер МЛ займае ў турнірнай табліцы беларускага першынства другі радок. У сярэдзіне ліпеня каманда з Віцебску дэбютуе ў лізе чэмпіёнаў, дзе згуляе з румынскім клубам «Універсітаты». Пра развіццё падзею апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэта выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.